Не толькі з крытыкаю калгасаў і адстаўкаю топавых чыноўнікаў звязаныя наведванні Лукашэнкам аграхолдынгу «Купалаўская». Як стала вядома Белсату, падчас рыхтавання да прыезду кіраўніка Беларусі не вытрымала сэрца аднаго з чыноўнікаў Шклоўскага райвыканкаму. Наколькі справядлівымі былі публічныя лупцаванні, даведалася Тетяна Уласенко. Здесь должен стоять человек и постоянно чистить. А вы меня убеждаете, что это нормально. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Разнос чыноўнікаў на ферме Слежы імгненна разляцеўся на мемы ды цытаты. Малочна-таварны комплекс адносіцца да прадпрыемства «Амкадор-Шклоў» аграхолдынгу «Купалаўская». Лукашенко скрытыкаваў усё, што трапіла на вока, а адзін з карпусоў назваў Асвенцімам. Але ці ўсё так кепска, як казаў і паказваў прэзідэнт? Разбіраемся на месцы. Па плане кіраўнік краіны мусіў прыйсці сюды, у першы кароўнік. Як мы бачым, тут сапраўды чыста і добраўпарадкавана. А затым скіраваўся ў іншыя карпусы. Крочым у той самый Асвенцім, дзе на вочы прэзідэнту трапілася схуднелая карова. Чаму не згодныя з крытыкаю адказныя фермы і жыхары блізкай вёскі? Это родильное деление, то есть это корова непосредственно после отела. Корова, которая телилась, она, естественно, теряет в весе. Один недостаток же был в этой соломе нашей. Все в основном удои, рост скотины, сохранность скотины. Все в порядке. Вы видите все сами. Нет, это неправильно сказал, конечно. Обидно. За комплекс свой обидно, конечно. У нас все время самый лучший комплекс, кажется, считается. Не знаю. Сама держала корову. И корова к весне вот такая. И насчет того, что она худая, после отела все коровы худые. На нарадзе аб кадровых пытаннях 28 сакавіка Лукашенко тлумачыў свой гнев. Я хочу, каб люди разумели, что пытание не столькі ў тым, что коровы брудныя. Это просто люди не ведаюць, что тыя коровы абышліся краіне на вагу золота. У суседнюю вёску, дзе размешчаныя фермы эксперыментальнай базы «Спартак», закупалі кароў з Бельгіі. Якія тэхналогіі там? Спарахнелыя сцены карпусоў, шыбы, забітыя звычайною плёнкай. Даже к нам, как вы говорите, приехал мы, а тут не мазано, не крашено, не белено. Ну, тоже давал бы на прохвостку. Попало бы тоже хорошенько. Прычыною адсталасці гаспадарак Лукашенко лічыць безадказнасць і загадвае перавесці іх, цытата, на ваенны стан. Яшчэ больш дысцыпліны, яшчэ больш адказнасці. Такія камандна-адміністрацыйныя метады кіравання ўжо завялі гаспадарку ў тупік, лічыць былы старшыня Шклоўскага камунгасу Рыгор Хастусёў. Сельская гаспадарка Беларусі адстае ад украінскай, яна ўжо адстае ад расійскай. Толькі па адных паказчыках, нават па надою малака на одну корову, мы ад Украины отстаем больше на 1000 литров. Рыгор Хастусёў прыгадвае былога старшыню аграхолдынгу «Купалаўская» Дмітрыя Васілеўскага, які не вытрымаў такога ціску зверху і скончыў жыццё самагубствам. Больш за тое, людзі не вытрымліваюць і цяпер. Падчас падрыхтоўкі да прыезду кіраўніка краіны ў Стараселле памёр Ігар Кабылянец, адзін з чыноўнікаў Шклоўскага райвыканкаму. Спынілася сэрца. Шклоўскія улады вельмі інтэнсіўна рыхтавалі объекты Купалаўскага да яго прыезду, у тым ліку і фермы. І я ведаю дакладна, што шматлікіх чыноўнікаў, у тым ліку і райсполкома, заганялі сілай на гэтыя аб'екты. І адзін чалавек, супрацоўнік управлення сельскай гаспадаркі Шклоўскага райвыканкама, хворы на сэрца, быў вымушаны пад сілай паехаць на такі аб'ект і прямо там, на гэтым жа аб'екце, і памёр. Губляюць партфелі міністры і кіраўнікі райвыканкамаў, не вытрымліваюць сэрцы ў людзей. Хадамі нязменным застаецца толькі абурэнне афіцыйнага лідара і стан рэчаў у айчыннай сельскай гаспадарцы. Тетяна Уласенко, Белсат.